Добрый дзень усім аматарам беларускага футбола. Макслайн жаночая ліга, 14-й тур. Працягваецца ў Пінску, дзе на мясцовым стадыёне «Вална» сустрэнуцца ДЮСШ ПалесДУ і Зорка БДУ. Такое вось у нас універсітэцкае дэрбі. Чакаем мы пачатку нашай сустрэчы і будзем глядзець за, спадзяемся, цікавым футболам. Пакуль рыхтуюцца каманды да сустрэчы, пакуль адбываецца традыцыйнае лёсаванне, пазнаёмімся мы з вами. Гэта 1,5 гадзіны з вами правядзе каментатар Беларускай федэрацыі футбола Іван Міцкевіч. Будзем распачынаць мы хутка нашу гульню. Адразу адзначым мы, што працуе на ёй брэсцкая брыгада арбітраў. Іван Палішчук, галоўны рэферы, прадстаўляе в абласны цэнтр. Таксама яго прадстаўляе і першы асістэнт рэферы Алеся Гутнік. Ілля Дылько прадстаўляе Івацевічы. Чацвёрты арбітр Ілля Сушчынскі, горад Пінск. Інспектар сустрэчы Дмітрый Ясінскі, Мінск. І хуценька будзем звяртацца да складаў каманд, але адзначым, што гуляюць у нас з вами сёння клубы з розных палюсоў турнірнай табліцы. І Зорка БДУ з'яўляецца безумоўным фаварытам нашай сустрэчы, але будзем мы за ёй глядзець ужо падчас матча. Дзве сустрэчы у нас сёння ўжо скончыліся. Брэсцкая «Дынама» не здолела утрымаць перамогу ў матчы з АБФФ У-19. 2-2 лік той сустрэчы. Віцебск быў мацнейшы за Белшыну 4-1. Ну і пакуль працягваецца матч Мінска і Гомеля. Там 3-0 на карысць сталічнай каманды. Но у нас все рыхтуецца да пачатку сустрэчы. Зорка БДУ займае 6-е месца ў турнірнай табліцы перад гэтым матчам. ДЮСШ ПалесДУ 10-е. А таму будзем глядзець мы за супрацьстаяннем каманд і чакаць цікавага футбола. Рыхтуецца у нас Іван Палішчук даць стартавы свісток да пачатку гульні, і ўжо пасля яго будзем размаўляць мы пра склады каманд. Але адзначым, што ў гэтым сезоне яны ўжо сустракаліся. 2-0 была мацнейшая ў той сустрэчы Зорка БДУ. Прагучаў свісток, можам мы пачынаць і будзем хуценька размаўляць пра тых 22 футбалістак, якія з'явіліся сёння на поле. Пачнем з ДЮСШ ПалесДУ, каманды гаспадыні. І яе галкіпер сёння гэта Марыя Талстая, першы нумар на ёй цішотцы. У полі дапамагаюць 3-й Ксенія Салівончык, 4-й Елізавета Чухольская, 6-й Кацярына Казак, 7-й капітан каманды Яна Голік, 10-й Настасія Гіевіч, 12-й номер у Вікторыі Курловіч, 13-й Валерія Серкевіч, 18-й Ганна Карнілюк, 19-й Надія Шынкарук і нумар 21 Кацярына Луцкевіч. Вось такі стартавы склад ад Сергея Чэпкага, галоўнага трэнера ДЮСШ ПалесДУ. Ну а мы хуценька будзем звяртацца і да склада Зоркі БДУ, якая знаходзіцца, дарэчы, у сваёй атацыі. Гэта Діяна Шмароўская, яна дае перадачу на партнёрку, а Смалоўская наперад. Ёсць перадача ў край, паскараецца за мячом Тацяна Шарашавец, спрабуе штрафную згуляць, але не атрымліваецца ў яе гэта зрабіць. Што тычыцца Зоркі БДУ, яе стартавага склада, які сёння абраў галоўны трэнер Сергей Русецкі, то сёння вароты абараняе Ганна Кавалевіч, 15 нумар на яе цішотцы. У полі гуляюць Вікторыя Плісюк, нумар 4, Тацяна Шарашавец 5, Лізавета Гіба, нумар 7, Ксенія Кулішова, нумар 11, Вікторыя Герус сёння з капітанскай павязкай, 14 нумар на яе цішотцы. Нумар 18 Юлія Ігнатьева, нумар 21 Діяна Шмароўская, нумар 23 Вікторыя Тихан, 24 нумар на цішотцы Крысціны Асмалоўскай і нумар 26 Аліна Шчэрба. Вось такі стартавы склад ад галоўнага трэнера Зоркі БДУ. Ну а мы, агучыўшы усіх асноўных дзеючых персон нашага з вами матча, можам атрымліваць асалоду ад футбола. ДЮСШ ПалесДУ пакуль што мячам валодае, памылку перадачы, і Тацяна Шарашавец спрабуе разгарнуць атаку сваёй каманды, не атрымліваецца гэтага зрабіць, і Ксенія Салівончык з мячом. Яна будзе пачынаць атаку ДЮСШ ПалесДУ. Карнілюк гуляе ніжэй, і тут вымушаная выпускаць мяч па-за межы поля Кацярына Луцкевіч пад прэсінгам апаненткі, пры тым, што выходзіў мяч ад футбалісткі Зоркі БДУ. Таму удар ад варот мы з вами пабачым, і Марыя Талстая
хутка пачынае атаку сваёй каманды. Будзем мы глядзець за яшчэ адной спробай ДЮСШ ПЛСДУ як мінімум выйсці на палову поля суперніц. Барацьба за мяч, не самая удалая перадача ад Ксении Салівончык, і цяпер ужо Зорка валодае мячом. Гіба адгулялася на партнёрку і дайшоў мяч да Крысціны Асмалоўскай. Асмалоўская наперад, там Гіба. І няўдалая перадача. Ёсць магчымасць для Ганны Карнелюк разгарнуць атаку сваёй камандай. Карнелюк. Праходзіць яна Елізавету Гібу. Даходзіць ужо ледь не да штрафной, але ж выбівае мяч па-за межы поля 7-й нумар Зоркі БДУ. І вось так нечакана адна з першых атак у нашым матчы менавіта за пімчанкамі застаецца і будзе працягвацца. Яна Голік з мячом. Закидывае мяч з аута, але не вельмі ўдала гэта робіць, і таму Зорка БДУ пераходзіць на палову поля суперніц. Выносіцца мяч у бок Марыі Талстой і сустракаецца з мячом галкіпер ДЮСШ ПЛСДУ, якая сёння у нас выйшла з першых хвілін. Дарэчы, калі зазірнуць у пратакол, то можам мы зазначыць, што альтэрнатывы у гэтай брамніцы у складзе ДЮСШ ПЛСДУ па сутнасці няма. Зазначым мы той факт, што другі раз за сезон каманды сустракаюцца ў межах Макслайн жаночай лігі. У першым супрацьстаянні, якое датуецца трэцім турам, быў зафіксаваны невялікі лік 2-0 на карысць Зоркі БДУ, а дагэтуль гулялі каманды, пачынаючы з 2023 года. У ім Зорка перамагла тройчы, 13-10 і 11-0. У 2024 таксама 3 перамогі Зоркі БДУ, 8-0, 11-0 і 12-1. І вось у сакавіку гэтага 2025 года вось такі нетыпова нізавы матч для каманд. Тым часам Зорка у сваёй атацы знаходзіцца, спрабуе каманда з Мінска стварыць момант, удар па варотах, але ж становішча па-за гульнёй у Вікторыі Ціхан фіксуецца, і таму не прыводзіць гэтая атака да нейкіх наступстваў. Рыхтуецца Марыя Талстая увесці мяч у гульню. 6-я хвіліна у нас з вамі ідзе, і пакуль што лік у нашым матчы не адкрыты. Хаця вось літаральна атакай таму Зорка была даволі блізкая да таго, каб зрабіць гэта, каб забіць першы гол у нашым матчы, але ж не пашчасціла футбалісткам сталічнай каманды. Ну а мы далей будзем сачыць за развіццём падзей. Усё павялічваецца насамрэч колькасць заўзятараў на нашай трансляцыі. Ужо 42 чалавекі сочаць за намі на YouTube-канале жаночы футбол Беларусі. Вось тым часам ДЮСШ ПЛСДУ навязвае барацьбу сваім суперніцам, спрабуе не адсіджвацца ў абароне. І вось праз такія перахопы, праз выхады з абароны ў атаку нешта ствараць і каля варот Ганны Кавалевіч. Дарэчы, можам мы адзначыць, што нядаўна некаторыя футбалісткі Зоркі, як мінімум яе галкіпер, сталі срэбранымі прызёркамі рэспубліканскай студэнцкай лігі ў складзе каманды БДУ, прайграўшы ў фінале камандзе Беларускага дзяржаўнага універсітэта фізічнай культуры. Ну, у нас тым часам атака Зоркі БДУ разгортваецца, але ж не прыводзіць да патрэбнага выніку. Зноў жа ДЮСШ ПЛСДУ выходзіць з абароны. Ёсць магчымасць зараз разгарнуць сваю атаку. Гэта Яна Голік, але ж яна не вельмі ўдала гуляе. Елізавета Гіба вяртае мяч сваім партнёркам. Сустракаецца з ім Юлія Ігнаціва, гуляе наперад, і цяпер левым краем спрабуе Зорка праз перадачу ў цэнтр разгарнуць атаку сваёй каманды. І вось такі далёкі удар у папярэчыну варот Марыі Талстой трапляе.
І вось такая неспадзяванасць насамрэч для галкіпера, але ж гэтая неспадзяванасць магла выклікаць у нас адкрыццё ліку. Тым часам Зорка мяч захапіла пад свой кантроль. Гэта Крысціна Асмалоўская, дае перадачу на Аліну Шчэрба. Шчэрба далей у край гуляе. Герус спрабуе наперад згуляць, але нікога з партнёрак не было у той зоне, куды аддавала тая перадача. Но мы паглядзім за гэтай спробай удара Ксеніі Куляшовай. Вось так вельмі блізкая была расіянка да таго, каб адкрыць лік у нашым супрацьстаянні. Але ж не пашанцавала. І будзем мы глядзець далей за працягам гульні. Дзе кантралюецца мяч Зоркай БДУ. Зноў жа Куляшова каціць на гібу, але ж не атрымалася перадача у выхаванкі Акадэміі маскоўскага Спартака. І тым часам ужо ДЮСШ палез ДУ у сваёй атацы. Не праходзіць закід. Открывалася там пад мяч Лізавета Чухольская, але ж не сустрэлася яна з мячом. Зноў жа Зорка. Цяпер ужо намаганнямі Тацяны Шарашавец выходзіць з абароны. І вось праз такі мурочак гуляюць футбалісткі не вельмі ўдала. І Ганна Карнілюк спрабавала разгарнуць атаку сваёй каманды. Але ж зноў жа перахоп ад Зоркі БДУ. Зноў жа выхад у атаку. І гэта ўжо Вікторыя Герус, якая гуляе на Ксенію Куляшову. Шарашавец адпраўляе мяч у штрафную. Як мінімум спрабуе гэта зрабіць, але ж зарабляе толькі вуглавы для сваёй каманды. Ці дакладна вуглавы. І вось у нас будзе першы стандарт у нашым матчы. Але ж мы нагадваем, што з гэтага сезона з'явіўся ў жаночай лігі тытульны партнёр, букмекерская кампанія Макслайн. І яна прапануе сваім гульцам цікавую прапанову 22% на кожнае папаўненне рахунку. Але ж азартная гульня справа кожнага, а наша справа глядзець за гэтым вуглавым. Рыхтуецца Зорка да выканання першага стандарту ў матчы. Падача ў штрафную будзе працягвацца гэта атака другім тэмпам, але ж нават ім не здолела скарыстацца Вікторыя Ціхан. Выпускае на мяч па-за межы поля, і гэта аут на карысць ДЮСШ палез ДУ. Што тычыцца пінчанак, 7 пунктаў іх у турнірнай табліцы. Будзе, калі сёння каманда здолее згуляць у нічыю з адным з лідараў чэмпіянату. Ну а пакуль што 6 выніковых пунктаў здабылі дзяўчаты з Пінска, дзякуючы перамогам над Гомелем і Новаполацкім Нафтанам. Што тычыцца Зоркі, то такое пачуццё, што каманда пакуль што ідзе не так, як хацелася б заўзятарам, нягледзячы на тое, што апошнім турам упэўнена перамаглі яны Бабрыйскую Белчыну 5-1, але была і нічыя з брэсцкім Дынама, і параза ад Мінска, і мінімальная параза ад Дынамо БДУФК, і параза ад Віцебскай, параза ад Дняпра. І такое пачуццё, што занадта многа Зорка губляе пункты ў гэтым чэмпіянаце, і гэта дэманструецца і месцам у сярэдзіне турнірнай табліцы. Тым часам Куляшова аддае перадачу у край. Ёсць прастрэл, але ж толькі вуглавы зарабляе з гэтага моманту Зорка БДУ. І рыхтуецца ў нас яшчэ адзін стандарт каля варот ДЮСШ палез ДУ. Паназіраем за другой спробай падачы ад Вікторыі Ціхан. Ідзе мяч на далёкую стойку. Як зараз нечакана ледь не паляцеў мяч у вароты, але ж рыкашэтам ад Тацяны Шарашавец пайшоў ён па-за межы поля. Прыгожая атака насамрэч атрымалася. Такі вось нечаканы рыкашэт.
І мела Зорка зараз шанец на тое, каб лік адкрыць. 13-я хвіліна у нас з вами ідзе. Пакуль што 0-0. І сыходзіць мяч па-за межы поля. Аут на карысць Зоркі. Куляшова. І яна аддае перадачу на Асмалоўскую. Асмалоўская далей наперад. Плесюк. Адгулялася яна з Герус. Зноў жа Асмалоўская. Шчэрба. І сочым мы за працягам. Спроб Зоркі. Усё ж таки адкрыць лік у гэтай сустрэчы. Усё ж таки давясці справу як мінімум да варот. Ну а тым часам ДЮСШ ПЛСДУ дакладна адбіваецца, спрабуе каманда і выходзіць у атакі, але ж пакуль таксама не вельмі вынікова. Вось удар па варотах, але для Мары Талстой гэта занадта лёгкая здабыча. Ляжыць на газоне галкіпер. Некалькі секунд паспела адпачнуць. І рыхтуецца у нас Мары Талстая да таго, каб увесці мяч у гульню. Плесюк. Аддае перадачу на Шчэрба. Шчэрба далей наперад. Куляшова. Зноў жа Плесюк. Пайшла перадача на Тацяну Шырашавец. Падача ў штрафную. Не даходзіць справа да удара. Ну а мы будзем далей глядзець. Што тычыцца, дарэчы, галкіпера ДЮСШ ПЛСДУ, раз мы яе ўспамінаем, часцяком, то з'яўляецца яна выхаванкай школы футбольнага клуба Мінск, паспела пагуляць і за родную каманду, і за АБФ У-19, і за Магілёўскі Дняпро, а цяпер гуляе за ДЮСШ ПЛСДУ. Ёсць у гэтай камандзе і іншыя заўважныя фігуры. Гэта і, напрыклад, Кацярына Луцкевіч, якая много гадоў запар гуляла за бабруйчанку, але, на жаль, магчыма, для бабруйскага футбола знік з мапы Беларусі. Гэты праект Мікалая Касаткіна ўзнікла адразу Белшына, але ж, магчыма, два клубы у гэтым вялікім райцэнтры далі б велізарны імпульс жаночаму футболу. Але ж гэта ўсё думкі. У нас тым часам разгортваецца атака, ідзе перадача на Герус, сустракаецца тая з мячом. Шырашавец прыбірае суперніцу, гуляе ў цэнтр, гіба, удар па варотах, і Марыя Талстая забірае мяч у рукі. Добра яны ведаюць адна адну, бо абедзве выхоўваліся ў школе Мінска. І, ў прынцыпе, зараз такая у нас вось сустрэча сябровак адбываецца, таму з цікаўнасцю можам і за гэтай дуэлю паназіраць. Ну, у нас Зорка рыхтуецца выканаць чарговы стандарт. І не прыводзіць да разгортвання атакі. Першая спроба не прыводзіць нават і другая, але будзе і трэця. І вось будзем глядзець мы за тым, як Юлія Ігнатьева выконвае трэці запар аут, дае перадачу на Ксенію Куляшову. Куляшова ў штрафную, але ж даходзіць мяч да рук галкіпера Мары Талстой. І пакуль што лік у нашай сустрэчы не адкрыты. Скажем мы з вами, што не толькі у Макслайн жаночай лізе адбываюцца сёння гульні, два матчы. Сёння гуляецца ў Макслайн першай лізе. БТ-2 быў мацнейшы за Лакаматыў 2-0, а на палях стадыёна юнацтва Асіповічах пакуль што выйграюць госці. Футбольны клуб Мінск-2
пакуль перамагае Асіповічу з лікам 2-1. І гэта, дарэчы, можа дапамагчы Мінску 2 сысці з апошняга радку у турнірнай табліцы. Што тычыцца БТР вышэй лігі, то там Новополацкі Нафтан прайграў Мазырскай Славі з лікам 0-1. А Іслач і МЛ, якія 17 хвілін таму распачалі гульню, пакуль што лік у ёй не адкрылі. Глядзім далей за нашым супрацьстаяннем. У нас пакуль што 19-я хвіліна і лік не адкрыты. Плесюк аддае перадачу на Крысціну Асмалоўскую, тая далей на Аліну Шчэрба. І пакуль што пазіцыйна вымушаная Зорка атакаваць, але ж бачым мы, што перакрывае усе зоны супернік, і па сутнасці гэтыя пазіцыйныя атакі упіраюцца у вялікую колькасць футбалістак ДЮСШ па ЛСДУ на сваёй палове поля. Ну, а магчыма, вось так трымаецца узламаць гэтую абарону праз памылкі, праз высокі прэсінг, але нават над ім пакуль што здолелі усё дакладна зрабіць футбалісткі ДЮСШ па ЛСДУ. Выбіваюць яны мяч па-за межы сваёй паловы поля і зноў жа вымушаюць Зорку выходзіць у атаку. Куляшова. Моцная перадача у бок Тацяны Шарашавец. Дзве суперніцы на ёй. Шарашавец на Куляшову. І не паспявае Вікторыя Ціхан да гэтай перадачы. Таму будзе ў нас удар ад варот. Пакуль што нават дакладных момантаў-то не ўзнікала ў нашай гульні, акрамя вось удара у папярэчыну з боку Зоркі БДУ. У прынцыпе, нічога мы і не бачылі у нашай гульні. І такое пачуццё, што пакуль што дзяўчаты нікуды не спяшаюцца у гэтым матчы і пакідаюць нам усю інтрыгу на другую і трэція паўгадзіны. Ну, а тым часам Зорка страціла мяч, вымушаная пераходзіць у абарону. А ДЮСШ па ЛСДУ спрабуе праз такія далёкія закіды выйсці да варот суперніц. Агіевіч гэта можа атрымацца. Агіевіч на Чухольскую гуляе. Пайшла Лізавета ў цэнтр. Валерыя Серкевіч там адкрываецца пад перадачу, але Яна Голік становіцца і адрасатам. Голік. Чухольская сустрэлася з мячом. Чухольская прабіла, патрапіла ў двух суперніц. І Серкевіч на дабіванні б'е вышэй за браму, але ж зазначым мы ледзь не першы удар у бок варот Зоркі БДУ. Уключылася пінская каманда літаральна на хвілінку і паспрабавала стварыць момант. Глядзім далей. Гіба. Разгортваецца атака Зоркі БДУ, але ж перахапляе мяч каманда гаспадыні. Вось так піншанкі выходзяць з абароны. Чухольская атрымлівае па нагах. І яшчэ і зарабляе стандарт для сваёй каманды. Вельмі актыўна падказваюць сваім камандам абодва трэнерскія штабы. Но у нас ідзе мяч бліжэй да штрафной. Не дайшоў ён да Агіевіч. Зорка, гуляючы на падборы, выходзіць у контратаку. Ёсць зараз магчымасць
пры не такім колькасным перавесе суперніц паспрабаваць нешта стварыць каля іх варот. Удар здалёк, ён блакуецца, і ДЮСШ Полез ДУ зноў жа адпраўляе мяч на палову поля суперніц. Паспяваюць усе футбалісткі у блакітных цішотках вярнуцца ў абарону. Перахапляюць мяч, і вось спрабуюць яны выйсці ў сваю атаку. Зноў жа Чухольская там актыўнічае, але ж не атрымалася ў яе дакладна стварыць эпізод. Куляшова аддае перадачу на партнёрку. Падача у штрафную, але ж не атрымліваецца яна ў Дыяны Шмароўскай. І будзе у нас з вами яшчэ адзін стандарт. Смалоўская аддае перадачу наперад, не праходзіць яна. Гіба выйграе барацьбу суперніцы. І вось яшчэ адна спроба далёкага удару, але ж ідзе мяч вышэй за папярэчну. І будзе ДЮСШ Полез ДУ уводзіць мяч ад сваіх варот. Перахапілі мяч футбалісткі Зоркі. Здавалася б, паспрабавалі разгарнуць сваю атаку, але ж не атрымалася. І зноў жа стандарт для Зоркі. Гэта аут. Плесюк наперад гуляе, і вось такі мурочак на Шарашавец. Спрабуе Тацяна у штрафную згуляць і вуглавы зарабляе для сваёй каманды. Рыхтуецца у нас стандарт. Падачу штрафной не праходзіць. Зорка зноў жа на падборы. Шарашавец скідае на Ціхан. Шарашавец. Зноў жа Ціхан з мячом. Падача, і выбівае мяч Чухольская са сваёй штрафной. Прытрымліваецца мяч і даходзіць да стандарта справа. Парушаюць правілы футбалісткі Зоркі. Адпраўляецца мяч у нас на палову поля гасцей, але ж не праходзіць гэтая спроба зноў жа. Трымаецца мяч у ДЮСШ Полез ДУ, але пакуль нікуды яны не могуць прайсці. Вось зараз, магчыма, Чухольская па варотах прабівае, але ж гэта зноў жа здабыча для галкіпера. Працягваем сачыць за падзеямі, якія адбываюцца ў нашым матчы. І пакуль што Зорка спрабуе выходзіць у сваю атаку, але ж зноў жа многа футбалістак за лініяй мяча. І вось праз такія дзеянні на дрыблінгу атрымліваецца некалькіх суперніц прыбраць. Ідзе перадача ў штрафную, і зноў жа вуглавы на карысць Зоркі БДУ. Рыхтуецца у нас
Гэта стандарт. Пайшла перадача ў штрафную. Удар па воротах. Але ж гэта ўсё ж такі скидка была. Усё ж такі скидка ад Аліны Шчэрба. Яна выбіваецца і Шарашавец падае ў штрафную зноў жа. І тут даходзіць справа да ўдара, але недакладнага. Пайшла перадача ад галкіпера. Будзем глядзець далей за падзеямі нашай сустрэчы. 29-я хвіліна і сыходзіць мяч па-за межы поля. Аут на карысць Зоркі БДУ. Гіба пацягнула мяч наперад Лізавета. Удар па воротах, але зноў жа міма. Працягваем сачыць. Спрабуе ДЮСШ ПЛСДУ выйсці ў сваю атаку. Але ж пакуль гэтыя спробы перарываюцца у цэнтры поля. Яшчэ адзін закід, але ён не праходзіць. Сышоў мяч па-за межы поля. І зноў жа Зорка спрабуе сваю атаку разгарнуць. Гіба аддае перадачу наперад. Збіваюць там зноў адну з футбалістак Зоркі, але ж працягваюць дзяўчаты менавіта ў белых цішотках мячом валодаць. Шарашавец аддае перадачу ніжэй на Елізавету Гібу, і тая на Плісюк. Спыняецца у нас гульня. Ляжыць на газоне футбалістка Зоркі. Ну а Іван Палішчук бяжыць да мяча. Аддае яго Зорцы БДУ, і працягваецца у нас гульня. Ўсё ж такі ўсё добра з футбалісткай гэтай каманды, і мы працягваем сачыць за гульнёй. Не атрымліваецца зараз у Юліі Ігнацевай паспець да мяча. І будзем глядзець мы за ударам ад ворот. Спрабуем выйсці ў сваю атаку ДЮСШ ПЛСДУ. Перахоп ад Зоркі. І неудалая перадача. Серкевіч зноў з мячом. І вось зараз спрабуе Ксенія Салівончык вывесці мяч на поле суперніц. Атрымліваецца як гэта зрабіць. Закід наперад, але ж сыходзіць мяч па-за межы поля. Яшчэ адна атака Зоркі у нас распачынаецца. Будзем глядзець мы за яе разгортваннем, але ж гучыць свісток арбітра. Разгуляны у нас стандарт, і Зорка зноў жа перахапляе мяч і спрабуе ў сваю атаку выйсці, але ж Яна Голік тут супраць Тацяны Шарашавец гуляе.
Шырашавец сыходзіць ад суперніцы. Шырашавец. Ёсць магчымасць падаць у штрафную ці прастрэліць. Другая. Другі варыянт абрала менавіта 5-й нумар. Плесюк перахапіла мяч у суперніцы і адказала пракідам у ногі на пракід у ногі. Плесюк прытрымлівае мяч, спрабуе на партнёрку згуляць, але там Лизавета Чухольская. Але ж няўдалая перадача, і Аліна Шчэрба з мячом сустракаецца і будзе выходзіць яна ў атаку для сваёй каманды. Сочым далей. Затым, як мяч сыходзіць па-за межы поля, і гэта удар ад варот. Будем сачыць за падзеямі на нашым полі. І цяпер ужо ДЮСШ палез ДУ. Выходзіць з абароны, выходзіць не вельмі ўдала. Але ж валодаюць мячом дзяўчаты ў блакітных цішотках. 34-я хвіліна у нас падыходзіць да сканчэння, і пакуль што лік не адкрыты. Шырашавец перахапляе мяч у вельмі патэнцыйна небяспечнай сітуацыі, адпраўляе яго ў штрафную. Удар па варотах. Марыя Талстая ратуе сваю каманду. Вельмі зараз блізка было да гола зоркі, але ж не пашанцавала футбалісткам гасцявой каманды. Гіба дае перадачу на Смалоўскую. Тая далей на Плесюк. Шырашавец. Яшчэ адна перадача. Вікторыя Тихон. Зноў жа Плесюк. Смалоўская. Шчэрба. І цяпер супрацьлеглым краем вырашае зорка разгуляць гэтую атаку. Падача ў штрафны, удар па варотах. Але ж зараз у вароты залятае толькі Вікторыя Герус. Моцны удар пасля падачы. Вось такіх момантаў мы даўна насамрэч не бачылі ў нашай гульні. Герус на супрацьходзе спрабавала галкіпера злавіць, але ж занадта моцны удар атрымаўся і пайшоў ён па-за межы створу. Сочым далей. І удар ад варот у нас рыхтуецца. Рыхтуецца нас Марыя Талстая выканаць удар ад ворот. Чухольская зачапілася за мяч, згуляла на Агіевіч. Чухольская. Перадача на партнёрку і не вельмі ўдалы працяг атакі. Зорка цяпер у сваю атаку пераходзіць. Шырашавец за мяч не зачапілася. Плесюк. Гіба. Куляшова. Ёсць працяг атакі, ёсць перадача. Гэта Діяна Шмароўская, якая да мяча не паспявае. Пайшла перадача ад Талстой, не вельмі ўдалая, бо на падборы зорка. Шырашавец. Шырашавец мяч прытрымлівае, сыходзіць у цэнтр, аддае перадачу на Куляшову. Тая спрабуе адразу Герус знайсці пасам, але ж
закрываюць гэтую зону футбалісткі ДЮСШ ПЛСДУ. Сыходзіць мяч па-за межы поля і зноў жа удар ад варот. 38-я хвіліна. У нас пакуль што лік не адкрыты. Пайшоў закід ад Марыі Талстой. І зноў жа удар ад ворот. Мы з вами пабачым. 39-я хвіліна у нас распачынаецца. І насамрэч вось такі футбол, ён на руку менавіта пінчанкам, якія могуць у гэтай гульні, в прынцыпе, і пункты набраць, калі другі тайм будзе праходзіць у тым жа настроі, у той жа насамрэч хуткасці. І 10 ДЮСШ ПЛСДУ за кошт менавіта арганізаванасці, за кошт адсутнасці вось такіх памылак, як у Голік зараз, можа і пункты ўзяць. Чарашавец, перадача, і Марыя Талстая ратуе свае вароты пасля удара ад Дыяны Шмароўскай. Але ж калі вось такіх міні-эпізодаў не будзе ўзнікаць, то для ДЮСШ ПЛСДУ, у прынцыпе, ёсць магчымасць і пунктам разжыцца ў сённяшнім матчы, а можна і паспрабаваць нават і забіць. У нас тым часам вуглавы. Рыхтуецца яго выконваць Вікторыя Ціхан, але, ў прынцыпе, закрываючы вочы на такія вось памылачкі, вельмі арганізавана працуе абарона пінскай каманды. Зараз вось Марыя Талстая кулакамі мяч выносіць. Асмалоўская, Шаршавец адпраўляе мяч у штрафную, дзе яго сразу знаходзяць футбалісткі каманды, якая абараняецца. Плесюк. Зноў жа падача ў штрафную. Ёсць прыём, няма працягу, і зноў жа ДЮСШ ПЛСДУ мяч выносіць. Ну, у нас справа паціху ідзе да перапынку, і, ў прынцыпе, такі вось, канешне, з перавагай зоркі ўсё ж такі каманда выглядае фаварытам нашага сённяшняга матча, але ж такі вось нічыйны першы тайм мы з вами пабачылі. Некаторая колькасць эпізодаў узнікла каля варот Марыі Талстой, але ж галкіпер ДЮСШ ПЛСДУ з усімі гэтымі небяспекамі здолела справіцца. Тым часам у нас зорка ў сваёй атацы, але ж сыходзіць мяч па-за межы поля. Глядзім далей. І зноў жа стандарт. Мы з вами пабачым. Адпраўляецца мяч наперад на Лізавету Чухольскую. Тая спрабуе прыбраць Лізавету Гібу і выпускае мяч па-за межы поля. Моцны закід ад футбалістак зоркі наперад. ДЮСШ ПЛСДУ гэты мяч перахапляе, але ж не самая ўдалая перадача. Шмароўская з мячом сустракаецца і шукае Дыяна працяг гэтай атакі праз Ціхан. Тая далей на партнёрку, гэта Плесюк. Шарашавец. Перадача ў штрафную, але ж там Ксенія Салівончык мяч выносіць, і зноў жа пазіцыйна вымушаная зорка шукаць шансы. Каля варот суперніц. Шарашавец, не даюць ёй на дрыблінгу прайсці. Падача ў штрафную. І сканчваецца гэтая падача тым, што сыходзіць мяч па-за межы поля. І у нас удар ад варот.
Глядзім далей за нашай гульнёй. Але ж пакуль што зорка зноў ж заходзячая на пазіцыйную атаку, нічога не можа з гэтай пазіцыйнай атакі выцягнуць. Плесюк. Падача ў штрафную. І тут надзейна дзейнічаюць дзяўчаты ў блакітных цішотках. І рыхтуецца Марыя Толстая выбіць мяч наперад. Нягледзячы на тое, што на падборы былі футбалісткі зоркі, адразу выбіваецца мяч дзяўчатамі з ДЮСШ Плесду куды падалей. Вось зараз Куляшова можа скарыстацца памылкай суперніцы, але ж памылка і сваёй футбалісткі прыводзіць да таго, што сыходзіць гэты мяч па-за межы поля. Пайшоў мяч на Серкевіч, пасля гэтага стандарта яшчэ адзін аут. І зноў жа мяч у цэнтры поля. Ну а мы глядзім далей за атакай зоркі, якая перарываецца. Лізавета Гіба з мячом. Шчэрба. Плесюк. Аддае перадачу на Куляшову. Куляшова ўжо сама спрабуе пракінуць мяч міма ўсіх суперніц, міма галкіпера, але ж Марыя Толстая забірае яго ў рукі. І рыхтуецца у нас з вами яшчэ адна атака ДЮСШ Плесду, якая перарываецца свістком на перапынак. 0-0 пасля першага тайма. Нечаканы насамрэч лік у супрацьстаянні ДЮСШ Плесду і зоркі БДУ. І насамрэч не так много эпізодаў мы з вами пабачылі, на што акцэнт рабілі ў прынцыпе увесь першы тайм. Но пакуль адпачнем 15 хвілін, адпачнуць каманды і вернемся на стадыён Вална ў Пінску, каб далей сачыць за футболам.
Мы вяртаемся ў Пінск, дзе ўсё рыхтуецца да пачатку тайма нумар 2 супрацьстаяння ДЮСШ Палес-ДУ і Зоркі БДУ, і зазначым мы сенсацыйны вынік першай паловы сустрэчы, у якой лік не быў адкрыты. Рыхтуемся мы да тайма нумар 2 і нагадаем, што за гэтай гульнёй з вами сочыць каментатар АБФФ Іван Міцкевіч, і хуценька мы будзем размаўляць пра яе дзеючых асобаў. Сочым мы за гульнёй на YouTube-канале «Жаночы футбол Беларусі». Вяртаемся з перапынку, і вось гучыць свісток Івана Палішчука, галоўнага рэферы. А ў нас тым часам анансуюцца замены, але ж толькі пачуць мы здолелі. Гэтую самую замену у нас пайшла адпачываць у складзе ДЮСШ Палес-ДУ Ганна Карнелюк. І будзем глядзець, хто замест яе з'явіўся на полі. Дар'я Ількевіч з'явілася у нас пад 14 нумарам. І таксама Зорка БДУ одну замену правяла. Елизавета Гіба пайшла адпачываць, і замест яе з'явілася Настасья Лабашова, нумар 17 на этішоцы. А мы так, даведаўшыся пра замены, прабяжымся па стартавых складах каманд. Пачнем з ДЮСШ Палес-ДУ. Марыя Толстая, яе галкіпер. У полі дапамагаюць Ксенія Салівончык, нумар 3, Елизавета Чухольская, нумар 4, Кацярына Казак, нумар 7, Яна Голік, капітан каманды, нумар 10, Настасья Агієвіч, нумар 10, Настасья Агієвіч, нумар 10, Яны Голік, нумар 7, Вікторія Курлович, нумар 12, Валерія Серкевич, нумар 13, Дар'я Ількевіч, нумар 14, Надія Шинкарук, нумар 19 і Кацярына Луцкевіч, нумар 21. Узначальвае пінскую каманду Сергей Чэпкі, ляжыць у нас на газоне Вікторыя Герус. Ну а мы хуценька прабяжымся па складзе Зоркі БДУ. Ганна Кавалевіч, галкіпер, нумар 15 на этішоцы. Полевые футболистки: Виктория Плесюк, 4 нумар, Татьяна Шарашавец, 5, Елизавета Гиба пайшла у нас адпачываць, гуляла яна пад 7 нумаром, саступила место Настасьи Лабашовой, нумар 17, Ксения Куляшова, нумар 11, Виктория Герус, 17, Дарья Игнатьева, Юлия Игнатьева, 18, Диана Шмаровская, нумар 21, Виктория Тихон, 23, Кристина Смоловская, 24 и нумар 26 Алина Шчерба. Галоўны тренер Зоркі БДУ Сергей Русец. А судейская бригада у нас представлена сёння брэсцкім рэгіёнам. Іван Палішчук, галоўны рэферы горад Брэст, яго асістэнты Алеся Гутнік, Ілля Дылько, Брэст Івацевічы, 4-й рэферы Ілля Сушчынскі, Пінск, і інспектор нашай сённяшняй сустрэчы Дмітрый Ясінскі, горад Мінск. І можам мы працягваць сачыць за футболам. Зорка ў сваёй атацы, гэта Ксенія Куляшова, і яна дае перадачу на Тацяну Шарашавец. Шарашавец наперад гуляе, але ж Марыя Толстая там выходзіць з варот і мяч у рукі забірае. Глядзім далей. Рыхтуецца галкіпер. Рыхтуецца галкіпер ДЮСШ Палес-ДУ увесці мяч. Гэта і адбываецца. І вось зараз Зорка спрабуе мяч перахапіць, не даць суперніцам выйсці ў сваю атаку. Ігнатьева наперад гуляе, гэта Тихон. І тая далей на Плесюка дае перадачу. Шарашавец. Моцная падача ў штрафную ад Тацяны Шарашавец. У Шмароўскай удар не атрымліваецца. На падборы Ігнатьева. Яшчэ адна падача. Сустракаецца партнёрка з мячом. Герус гэта была, але да удара справа не даходзіць. Футболісткі ДЮСШ Палес-ДУ выводзяць мяч са сваёй штрафной і зарабляюць аут на сваю карысць. 50-я хвіліна.
І будзем глядзець мы за тым, як ДЮСШ Палезду будзе выходзіць у сваю атаку. Яшчэ адзін аут. Зноў жа на карысць пінчанак. І адпраўляецца мяч наперад. Куляшова. Праходзіць перадача на Шарашавец. Тацяна спрабавала на дрыблінгу прыбраць Яну Голік. Не атрымалася. Голік на Серкевіч гуляла, але ж тая прапусціла мяч на партнёрку. І гэта рашэнне стала памылковым. Але ж у нас зноў жа аут. І будзем глядзець мы за працягам гульні. Гучыць свісток. І гэта стандарт на карысць ДЮСШ Палезду. Моцны закід наперад. Спрабавала там Чухольская за мяч зачапіцца, не атрымалася. І вось Зорка ладзіць спробу выйсці ў сваю атаку. Атрымліваецца перадача у бок Шмароўскай. Ціхан збіваюць з ног Вікторыю. І гэта небяспечны стандарт для Зоркі БДУ і жоўтая картка для Кацярыны Луцкевіч. Самая вопытная футбалістка ў складзе ДЮСШ Палезду вось так парушае правілы. І зараз у Зоркі 100% небяспечны момант для таго, каб паспрабаваць адкрыць лік у нашым матчы. Рыхтуецца Аліна Шчэрба выканаць гэты стандарт. Удар па варотах, але занадта закруціла моцна гэтую спробу абаронца Зоркі БДУ. Але ж, нягледзячы на словы пра тое, што 100% момант для стварэння небяспекі, Зорка гэтым не скарысталася. Сочым далей. За тым, як ДЮСШ Палезду ў сваю атаку выходзіць. Левым краем разгортваецца гэты наступ. Агіевіч. Дапамагае ёй партнёрка. І дайшоў мяч да штрафной, але ж нічым дакладным гэты даход не скончыўся. Адпрацавала там Кацярына Казак у гэтым эпізодзе на 100%, но цяпер Зорка ў сваёй контратацыі. Даходзіць мяч да Дыяны Шмароўскай, але не здолела тая перагуляць Марыю Талстую. Яшчэ і ў станоўшчы па-за гульнёй знаходзілася футбалістка Зоркі БДУ. Глядзім далей. І пакуль што ДЮСШ Палезду з мячом. Гэта Настасія Агіевіч аддае перадачу на партнёрку. Не праходзіць Куляшова. Моцны закід у бок Шарашавец. Даходзіць мяч да яе. Супраць яе Яна Голік. Шарашавец прабівае па варотах, але робіць гэта міма. Будзе Марыя Талстая мяч уводзіць у сваю гульню. У гульню ад сваіх варот. І распачынаецца ў нас атака ДЮСШ Палезду. Але ж перахоп ад Зоркі, моцная перадача і зноў жа
з мячом піншанкі. Луцкевич. Перадача наперад. Настасія Гієвіч за мяч чапляецца. Спрабуе разогнать атаку свою команду. Але ж там Аліна Шчэрба адпрацоўвае на усе 100%. Дае перадачу на партнёрку. І тая на Ганну Кавалевіч гуляе. Асмалоўская. Шчэрба. Гуляе наперад, але ж не атрымліваецца дакладная перадача і сыходзіць мяч па-за межы поля. А зноў жа Зорка выканала стандарт. Тихан. Перадача на Плесюк. Падача і Ксенія Салівончык. Мяч перахапляе. Няўдалая перадача ў бок Валерый Серкевич. Шарашавец. Казак зноў жа вяртае Зорка сабе валоданне. Куляшова спрабавала па варотах прабіць, але ж не атрымалася. Пятьдесят сёмая хвіліна і пакуль што малюнак гульні у нас не змяніўся. А мы сочым за яшчэ адной спробай ДЮСШ Палезды ў сваю атаку выйсці. Яна зноў жа сканчваецца вось такім закідам. І Ганна Кавалевіч вступае у нас у гульню, забіраючы мяч. Адразу наш Шчэрба гуляе галкіпер і Аліна знаходзіць партнёрку на краі поля. Моцная перадача ад яе, але ж перахапляецца мяч футбалісткамі ДЮСШ Палезду, выбіваецца па-за межы поля і гэта аут на карысць Зоркі. Яшчэ адзін стандарт. Але цяпер ужо на карысць ДЮСШ Палезду. Ну а мы нагадваем, што тытульны спонсар Макслайн жаночай лігі прапануе ўсім сваім гульцам цікавы бонус у памеры 22% на кожнае папаўненне рахунку, але ж азартныя гульні гэта справа кожнага чалавека. Ну а нашай справай, нагадваем, з'яўляецца матч ДЮСШ Палезду і Зоркі БДУ. І пакуль што у нас рыхтуецца стандарт для піншанак. Закід у бок Гієвіч. Шчэрба дапрацоўвае з суперніцай да сканчэння. Яшчэ і у вуглавога сцяжка здымае гэты самы сцяг. Застаецца толькі стойка. Ну а тым часам у сваю атаку сталічная каманда спрабуе выйсці. Вось такая перадача у бок Вікторыі Герус. Герус падае ў штрафную, забівае мяч у вароты. Вось так нечакана Вікторыя Герус. Простога насамрэч эпізода з памылкі галкіпера выцягвае гэты гол. 1-0 на карысць Зоркі БДУ. Открываецца лік у нашым матчы і спадзяемся, што галоў у гэтым супрацьстаянні стане больш. Паглядзім паўтор эпізода. Герус уваходзіць у штрафную, здавалася б, спрабуе падаваць, але ж згубіла далёкі кут варот Марыя Талстая і у гэты самы далёкі кут і заходзіць мяч. 1-0. Вікторыя Герус адкрывае лік у нашым супрацьстаянні. Глядзім далей, асабліва за тым, чым будзе адказваць ДЮСШ Палезду. Ну і Зорка ці прарве атаку каманды пасля вось такога гола. Ну, пакуль піншанкі спрабуюць сваю атаку перайсці, але ж тут Ганна Кавалевіч. Выходзіць з варот і распачынае атаку сваёй каманды. 1-0 у нашым матчы. На 58-й хвіліне змяніўся лік.
І будзем далей сачыць мы за нашай гульнёй. Тым часам парушэнне правілаў з боку Ксеніі Куляшовай. Збівае яна з ног Дар'ю Ількевіч. Рыхтуецца ДЮСШ па ЛСДУ выканаць гэты стандарт. Закід у бок Агієвіч, але ж пералятае мяч футбалістку пінскай каманды. Зорка ў атацы. Перадача наперад. Гэта Шмароўская. Прастрэл у штрафную. Герус могла б і дубль афармляць, але ж не атрымаўся удар па варотах і выкатваецца мяч па-за межы поля. Гэта аут на карысць ДЮСШ па ЛСДУ. І будзем мы глядзець за далейшымі падзеямі у нашым матчы. Разгулялі стандарт пінчанкі, але ж разгулялі так, што пераходзіць гэты стандарт да суперніц. Зорка з мячом. На левым краі ён знаходзіцца. І пераходзіць у нас мяч зноў жа да зоркі БДУ. Юлія Ігнатьева страчвае яго, і цяпер ужо ДЮСШ па ЛСДУ у сваёй атацы. Парушэнне правілаў, і гэта стандарт для пінчанак. Усё ж таки здолела зорка свой гол забіць, але пакуль што ідзем мы па графіку найменш выніковай перамогі зоркі ў гэтым супрацьстаянні. Адпраўляецца у нас закід наперад. Зорка зноў жа адбываецца. І будзем глядзець мы за яшчэ адной атакай зоркі БДУ. Ціхан аддае перадачу на партнёрку. Ну а мы далей сочым за падзеямі гэтай сустрэчы. Яшчэ адзін пас у бок Тацяны Шырашавец. Шырашавец на дрыблінгу пайшла. Прыбірае некалькіх суперніц, сутыкаецца ў Ксенію Салівончык, але ж захоўвае мяч. Падача ў штрафную, але ж Марыя Толстая мяч у рукі забірае. Трымаецца пакуль што мяч у руках галкіпера. А ў нас ужо 64-я хвіліна. Ідзе ў нашым матчы. Агієвіч спрабуе супраць Діаны Асмалоўскай дзейнічаць. Ганна Кавалевіч выносіць мяч на край, і гэты вынос галкіпера адпраўляе мяч па-за межы поля. Не атрымліваецца у Ксеніі Салівончык на гэты эпізод. Ну а мы сочым далей за атакай зоркі БДУ. Ціхан.
зарабляе аут на карысць сваёй каманды, адразу яго і выконвае, і гучыць свісток рэферы, вымушаны мяч перайсці да ДЮСШ Полез ДУ. Пінчанкі выканалі стандарт. Гіевіч. Настасья з мячом аддае на Валерыю Серкевіч перадачу. Тая далей на партнёрку. Ількевіч. І яшчэ адзін аут на карысць ДЮСШ Полез ДУ. Рыхтуюцца пінчанкі да гэтага стандарта. Ну, а мы з вами скажам, што скончыўся ў нас матч паміж Мінскам і Гомелем 4-0. Выніковая перамога сталічнай каманды. Ну, а што тычыцца календара нашага чэмпіянату, то працягнецца ён ужо 19 чэрвеня беларускім класіка. Супрацьстаяннем мінскага «Дынама» і футбольнага клуба «Мінск». 21 чэрвеня Віцебск будзе прымаць ДЮСШ Полез ДУ. Гомель згуляе з брэсцкім «Дынама». АБФФ у 19 з Белшынай. Зорка пазмагаецца з магілёўскім «Дняпром». Вось такія у нас падзеі адбудуцца ўжо ў наступным туры Макслайн жаночай лігі. У нас тым часам падача. Толстая выбівае мяч са штрафной. І Ігнатьева аддае перадачу на Діяну Шмароўскую. Тая зноў жа спрабуе штрафную мяч адправіць. Ксенія Куляшова. Працягваем сачыць за атакай Зоркі, але ж гучыць свісток. І становішча па-за гульнёй было зафіксавана арбітрамі. Рыхтуецца ў нас Марыя Толстая выканаць гэты стандарт. Адпраўляецца мяч наперад і сыходзіць па-за межы поля. Закид ад Зоркі БДУ наперад. Зноў жа з мячом Марыя Толстая. І забірае галкіпер мяч у рукі. Ну, а мы глядзім далей. За падзеямі нашай сустрэчы. І пакуль што такое пачуццё нікуды не спяшаюцца. Футбалісткі што адной, што іншай каманды. Здаецца, што Зорка, магчыма, свае справы выканала, забіўшы ў гэтым супрацьстаянні. Ну, а ДЮСШ Полез ДУ хоча пацягнуць, магчыма, вось гэты лік да апошняга і паспрабаваць ужо фінальны навале зраўняць. Ну, а тым часам у нас падвойная замена ў складзе Зоркі БДУ. Настасья Ігруша і Софія Банадысева з'явяцца на футбольным полі. І будем назіраць мы за тым, каго яны мяняюць. Вікторыя Плесюк у нас пойдзе адпачываць. І будем глядзець, хто яшчэ. І Вікторыя Ціхан. Памяняецца ў Зоркі БДУ аўтар усіх стандартных становішчаў. Вікторыя Ціхан пайшла адпачываць. Ну, а мы будем глядзець за тым, што Софія Банадысева і Настасья Ігруша прынясуць у нашу гульню. Тым часам барацьба за мяч, якую выйграюць пінчанкі. Удар па варотах з боку Лізаветы Чухольскай. Але ж ідзе
мяч вышэй за браму. Працягваем сачыць за Зоркай БДУ, за ёй атакай. І зноў жа сочым мы за наступам Зоркі БДУ, які разгортваецца правым краем, дзе дзейнічае у нас Тацяна Шарашавец. Аддае яна перадачу на Ксенію Куляшову. Куляшова спрабуе прабіць, але ж не атрымліваецца гэтага зрабіць у расіянкі. Блакуецца адразу гэтае намаганне, але ж на падборы Крысціна Асмалоўская. І пропустила яна так асцярожненька мяч Лізавеце Чухольскай, якая выбіла яго па-за межы поля. 71-я хвіліна. У нашым матчы 0-1 лік на карысць гасцей. І насамрэч зорцы не мяшала б забіць яшчэ один гол проста для таго, каб супакоіцца. Ну, а ДЮСШ па ЛСДУ трэба ўсё ж такі сваімі шансамі больш актыўна карыстацца. Парушэнне правіла ў нас каля зоны цэнтральнага кола. Кацярына Казак ляжыць на газоне. І будзем глядзець мы за стандартам для ДЮСШ па ЛСДУ. Рыхтуюцца пінчанкі паставіць гэты стандарт. Адпраўляецца мяч на Лізавету Чухольскую. Тая на партнёрку. Дайшоў пас, але ж трэба было прабіваць. А зараз Надзея Шинкарук. Ну, а тая паспрабавала больш асцярожна згуляць. І гэтая асцярожнасць згуляла з пінчанкамі. Такі вось злы жарт. Сыходзіць мяч па-за межы поля, прычым ад гаспадынь поля. Глядзім далей. І у нас з вами з ножа ДЮСШ па ЛСДУ ў сваёй атацы. З ножа Чухольская гэтай атакі дырыжор. І спрабуе яна на Агіевіч перадачай згуляць, ці сабе на ход пракінуць. Вы зараз Чухольская мяч прыняла, але ж адразу 3 суперніцы яе прэсінгуюць. Ількевіч не выпускае мяч з палоў поля Зоркі. Шинкарук не самая ўдалая перадача ў бок Агіевіча. Вось толькі зараз Зорка выносіць мяч на палоў поля суперніц. Перадача ў бок Шарашавец. Там Яна Голік супраць яе. Шарашавец праходзіць Голік на дрыблінгу. Праходзіць і Ксенію Салівончык прабівае па варотах. І гэта 2-0. Гэта Тацяна Шарашавец усё ж такі знайшла яна сёння свой эпізод і здолела забіць. 2-0 на карысць Зоркі. І здаецца, што справа ўжо зроблена. Ну, у нас у Пінску моцны вецер. І 2-0 на карысць Зоркі. Распачынаюць зноў жа футбалісткі ДЮСШ па ЛСДУ гульню з цэнтру поля. І Тацяна Шарашавец у нас становіцца аўтаркай гола нумар 2. Вось так, 0-0 у першым тайме, двойчы забівае Зорка ў другім. І ўсё ж такі здолела каманда Сергея Русецкага як мінімум на дадзены момант здабыць 3 пункты ў гэтай гульні. І вось яшчэ адзін эпізод можа ў нас узнікнуць. Зноў жа Шарашавец.
Сбегает Дарья Елькевич. Шарашавец, пробивая по воротах и оформляя дубль. 3-0. Літаральна за хвіліну Тацяна Шарашавец двойчы забівае ў гэтым матчы і здымае як мінімум вялікую колькасць пытанняў пра яго вынік. Вось так. Тацяна Шарашавец двойчы за хвіліну забівае у вароты Мары Толстой. І у нас з вами 3-0 у гэтым матчы на карысць зоркі БДУ. Пры перамозе зорка і Шарашавец на хітрык заходзіла, але ж у стойку ворот потрапила, уже перакидывала голкипера, але ж не атрымалася. Пры перамозе зорка уздымаецца на 5-е месца. Абыходзіць яна па розніцы забітых прапушчаных брэсцкае Дынамо, бо агулам, але ж все ж таки не агулам была параза ад брэсцкай каманды у зоркі БДУ. Было гэта ў першым туры. У другім коле згулялі каманду ў нічыю, таму толькі падраўняецца яны па пунктах. Зорка у нас будзе 6-я, ну а брэсцкае Дынамо па асабістых сустрэчах будзе займаць 5-е месца. Што тычыцца далейшай табліцы, Дынамо БДУ ФК 12 матчаў, 34 пункты. Мінск 13-31. У нас яшчэ две замены. Пойдзе адпачываць у складзе зоркі Діана Шмароўская, замест яе Вікторыя Бераснева з'явіцца на поле, і Ірына Катроша рыхтуецца выйсці на зялёны газон. Но мы чакаем інфармацыі, каго яна памяняе. Памяняе яна Крысціну Асмалоўскую. Много сёння Асмалоўская зарабіла для сваёй каманды і заслуговая яна адпачынку. Што тычыцца табліцы, Дынамо БДУ ФК 12-34, Мінск 13-31, Дняпро 12-28, Віцебск 13-27, Зорка 13-19 пры перамозе сёння, Дынамо Брэст 13-19 таксама, і лепшае становішча за кошт асабістых сустрэч. 13-15 у АБФФ у 19, 13-11 Нафтан, 13-7 Белшина, 13-6 12-6 ДЮСШ Полесду і 13-2 у Гомеля. Матчы, пункты у нас ішла гаворка. Но мы глядзім далей за атакай ДЮСШ Полесду. Перахоп ад зоркі, разганяецца атака гэтай каманды. Ірына Катроша, якая толькі выйшла на замену, аддае перадачу ў штрафную. Удар па воротах. Марыя Толстая адбівае першую спробу, і Тацяна Шарашавец на дабіванні ўсё ж таки робіць сёння хет-трык. Браво Тацяне Шарашавец, скажам. 99 заўзятараў на стадыёне і, магчыма, 99 кепак скінулі б яны, калі быў гэта хакей, але гэта футбол, і ў нас няма такіх вось традыцый. Памыліўся абаронца пінскай каманды, выносячы мяч, не патрапіла па ім, прабівала па воротах Вікторыя Герус. Марыя Толстая з гэтым ударам справілася, але ж адскок дакладны быў для Тацяны Шарашавец, якая забіла трэці мяч у вароты ДЮСШ Полесду ў сённяшнім матчы, трэці свой асабісты, і афармляе яна хет-трык. Вось так, 4 галы за тайм нумар 2. Ну і Шарашавец, такое пачуццё, што спыняцца не будзе у нашым матчы. А у нас тым часам яшчэ одна атака зоркі БДУ. Адпраўляецца мяч у штрафную.
Яшчэ один пас. І не атрымалася прабіць у Юліі Ігнацьевай. Але ж вуглавы яна здолела зарабіць. І будзе ў нас гэты стандарт выконваць Зорка БДУ. Пайшоў закид. І працягваецца у нас атака пінскай каманды другім тэмпам. Яшчэ одна подача. І Вікторія Герус забівае гол нумар 5 у нашым матчы. Вось так. Здавалася, падбіваюцца пінчанкі. Не дазваляюць суперніцам гэтую атаку скончыць. Ну а гэтая скидка дакладна на Герус пайшла. І тая забівае свой другі мяч у гэтым матчы. І 5-й агулам. Вось так. 5-0 становіцца лік у нашай сустрэчы. І замена ў складзе ДЮСШ ПЛСДУ. Валера Серкевич саступае месца на Стасі Тарун. Ну а мы глядзім далей. З'явілася у нас таксама Уляна Разжалавец. Яна памяняла. Будзем глядзець каго. Не пачуў я адразу. Здаецца, што Ксенію Салівончык. Тым часам Агіевіч у нас спрабуе за мяч зачапіцца. Не дазваляюць ёй гэтага зрабіць суперніцы. Бераснева вядзе барацьбу з футбалісткамі ДЮСШ ПЛСДУ. Яшчэ і аут для сваёй каманды зарабляе. Ну, у нас тым часам сыходзіць мяч па-за межы поля. Чухольская поляцела наперад, але ж не пускаюць адразу яе сталічныя футбалісткі. Зноў жа Чухольская. Перадача на партнёрку. Ёсць далейшы пас наперад. І спрабуе там Настасія Тарун зачапіцца за мяч. Але не даюць ей гэтага зрабіць футбалісткі Зоркі БДУ. Яшчэ адна спроба ДЮСШ ПЛСДУ разгарнуць сваю атаку. Разжалавец там вяла барацьбу са сваёй апаненткай. І сочым мы далей за нашай сустрэчай. Валодаюць мячом пінчанкі, але ім ужо можна нікуды не спяшацца. 5 галоў прапусцілі яны. За другі тайм. І Зорка БДУ у нас сёння з'едзе пераможцам з гэтага стадыёна. Але ж пытанне, з якім лікам. Бо можа Зорка, в прынцыпе, забіць яшчэ. Можа ДЮСШ ПЛСДУ ўсё ж таки правесці дакладную контратаку. Но пакуль што Зорка ў сваёй атацы знаходзіцца. Удар здалёк і залятае мяч у вароты.
Вось так вось не вельмі чакана забівае свой гол Настася Лабашова. Гэта 6-0. Шановное гаспадарства. І вось футболистка, якая вышла на замену. Здолела забіць ударом з-па-за межаў штрафной. Потрапила ў дзявятку Лабашова. «6-0» у нашым матчы. І тое, што мы з вами казалі літаральна хвілінай таму. Лік яшчэ не зразумелы. Можа яшчэ зорка паспець забіць за апошнія 5 хвілін. Ну а мы будзем глядзець за іх намаганнямі. Цяпер Лабашова з мячом дае перадачу у край. Перахапляюць пінчанкі, але літаральна на секунду. Шчэрба адгулялася з партнёркай, тая далей у крае. Гэта Банадасева была, і сыходзіць мяч па-за межы поля. Аут на карысць зоркі БДУ. Но з тым часам з'явіцца на поле замест Яны Голік іншая футбалістка. Гэта Крысціна Сернацкая. І будем сачыць за яе дзеяннямі у апошнія некалькі хвілін. Адбылася замена. Паспелі футбалісткі яшчэ і вады папіць. А ў нас меней за 4 хвіліны да сканчэння асноўнага часу, плюс яшчэ некалькі, што дадасць Іван Палішчук да гэтай сустрэчы. Перапасоўка, гучыць свісток, і становішча па-за гульнёй было зафіксаванае у футбалістак зоркі БДУ. І рыхтуецца ў нас стандарт. Перадача наперад, за якую чапляюцца футбалісткі зоркі. Гэта Куляшова. Яна аддае на Берасневу. Бераснева далей. Катроша, зноў жа Бераснева. Шчэрба. Пас у край. Гэта Юлія Ігнатьева. Куляшова. Недакладная перадача. Падбор за зоркай. Зноў жа Ігнатьева. Наперад згуляла і прыгожа, але недакладна рабіла. Там яе партнёрка. Банадасева гэта была. І ў нас 2 хвіліны застаецца да сканчэння асноўнага часу тайма нумар 2. Шчэрба гуляе на партнёрку. Ігнатьева. Лабашова. Можа яна і прабіць здалёк, але аддае на Тацяну Шырашавец, але занадта моцна гэта атрымліваецца. І Марыя Талстая будзе выконваць удар ад варот. Рыхтуемся мы да чарговага удара ад варот. Чухольская. І будзем сачыць за яшчэ адной атакай зоркі БДУ. Мяч у штрафной і гучыць свісток рэферы. Гэта шанец для зоркі забіць 7-ы. Гэта пенальці. Трапляе мяч у руку футбалістцы ДСШ Палісду. Бачыць усё
арбітр, і пайшла Сафія Банадысева выконваць гэты стандарт. Вось глядзім мы за паўторам. Банадысева ўваходзіць у штрафную і дакладна перапраўляе мяч у руку Лізавеце Чухольскай. Ну, арбітр блізка знаходзіўся, ўсё бачыў і прызначыў 11-метровы. Будзе сама Банадысева гэты удар выконваць. Будзем глядзець за яе супрацьстаяннем з Марыяй Талстой. Прагучаў свісток. Разбег, удар і 0-7 становіцца лік у нашым матчы. Сафія Банадысева ўсё ж такі запісвае сваё імя ў пратакол. І у нас на гэтым падзеі матча і сканчваюцца. Нічога не дадае Іван Палішчук да асноўнага часу другога тайма. І вось так з лікам 7-0 перамагае Зорка БДУ сваіх суперніц. 2 галы на карысці Вікторыі Герус, 3 галы забіла Тацяна Шырашавец, і па адным разе адзначыліся Настасія Лабашова і Сафія Банадысева. Вось такім чынам Зорка сёння перамагае. Ну а на матчы працаваў для вас каментатар АБФФ Іван Міцкевіч, і буду я з вами развітвацца. Сачыце за беларускім футболам у эфіры YouTube-каналу АБФФ і жаночы футбол Беларусі. Сустрэнемся мы з вами на матчах жаночай, першай і вышэйшай лігі, таксама Кубку Беларусі, ужо вельмі хутка. Ну а пакуль добрай вам нядзелі, добрага працоўнага тыдня і да пабачэння.